Вайна за галіцка-валынскія землі распачалася пасля смерці апошніх князёў мясцовай дынастыі і распачала эту вайну Польша, менавіта кароль Казімір III, які вырашыў, што здабыць гэтую багатую краіну будзе лягчэй, чым выдзіраць на поўначы з учэпістых лап рыцараў-крыжакоў здабытыя імі польскія землі. Ён замірыўся з тэўтонскім ордэнам, прызнаў за імі усе здабытыя тым ордэнам польскія землі і все сілы кінуў на поўдзень супраць Галічыны і Валыні. Пры гэтым каталіцкая Польша не мела гістарычных правоў на галіцка-валынскае княства, бо то была краіна іншай цывілізацыі, праваслаўная ад самага пачатку. І гэта быў лёсаносны паварот у гісторыі як Польшы, так і Украіны. Ад 14 стагоддзя, менавіта ад паходу Казіміра у 1340 годзе на Галічыну распачаўся шматвекавы украінска-польскі канфлікт. Найбольшае ягонае абвастрэнне адбылося ў часы Другой святовай вайны у 1943 годзе у выглядзе двухбаковых этнічных чыстак, якія атрымалі назву ў краіне валынскай трагедыі, а Польшы называюцца валынскай разнёй. Пра змаганне за галіцка-валынскую спадчыну ў 14 стагоддзі мы ўжо неаднойчы гаварылі. Тэма важная, гаворка ішла пра цэлую краіну, якую раздзіралі на часткі некалькі драпежных суседзяў. Калі гаварыць пра волю саміх мясцовых жыхароў, дакладней пра іх частку, якія мелі права голасу баяраў арыстакратыі, то паміж Літвой, Польшай і Венгрыяй яны выбіралі Літву. Па-першае, гэта была блізкая краіна па веры і па мове, калісьці значная частка Літвы залежала ад галіцка-валынскага княства. Па-другое, палітыка Велікакняства Літоўскага менавіта захавання значнай аўтаноміі мясцовых уладароў, мясцовых князёў, мясцовай арыстакратыі. Па-трэцяе, князі Гедымінавага рода, Любарт і іншыя, якія прэтэндавалі на Галічыну і Валынь, самыя былі праваслаўныя, прымалі праваслаўе. Палякі і венгры прыносілі каталіцтва. Некаторыя польскія гісторыкі пішуць пра свайго караля Казіміра III, што, маўляў, ён быў настолькі талеранцыйны, што хоць і будаваў на Русі каталіцкія касцёлы, але не забараняў русінам хадзіць у свае цэрквы. У выпадку Любарта іншых князёў Гедымінага рода гэтага не патрабавалася, бо яны самыя былі праваслаўныя. Сітуацыя змянялася з году на год, перавагу здабывалі то літвіны, то палякі, то венгры. Вось найважнейшыя падзеі з той доўгай вайны. 1340 год. Адбітая спроба польскага караля з налёту захапіць Галічыну. 1349 год. Польскі кароль Казімір III заняў амаль усю галіцка-валынскую зямлю за выключэннем усходняй часткі Валыні. 1350 год пазней. Велікакняства Літоўскае зброя вярнула большасць страчаных зямель, за Літвой замацавалася Валынь, за Польшай засталася Галічына. 1366 год. Польша захапіла галоўныя гарады Валыні. Паводле мірнай дамовы Любарта засталася аднолуцкая земля і частка Владзімірскай. Белскую, Хомскую землю атрымаў у леннае ўладанне ад Польшы Юрый Нарымунтавіч, Едымінавіч. Владзімірскую на такім жа праве Александр Кар'ятавіч. Воласці паўднёвай Валыні былі непасрэдна далучаныя да польскай Галічыны. 1370 год. Адразу пасля смерці Казіміра III ліцвіны занялі Владзімірскую, Бельскую і Холмскую землі. Велікакняства Літоўскае вярнула амаль усе землі, страчаныя на карысць палякаў у 1366 годзе. 1377 год. Пасля смерці Альгерда кароль Венгрыі, Польшы Людовік Анжуйскі заваяваў Белс, Холм, Гародла. Владзімірская і Луцкая земля засталіся пад уладай Любарта, які фармальна прызнаў верхавенства венгерскага караля Людовіка. У Галічыну была введзена венгерская адміністрацыя. Наступны этап. 1386-1387 год. Ягайла, стаўшы польскім каралём, забраў частку ўладанняў на Валыні ад Хведара Любартавіча. 1387 год. Каралева Ядвіга, сама без мужа Ягайлы, арганізавала паход польскіх войскаў на Галічыну пры падтрымцы войска Вітаўта. Была выдаленая венгерская адміністрацыя,
Чырвоная Русь, Галічына, інкарпараваная у Польшчу. 1392 год. Паводле астроўскай дамовы паміж Ягайлам і Вітаўтам Польшча заняла галіцкую зямлю разам з часткай заходняй Валыні, Белзам і Холмам. У Вялікім княстве літоўскім засталася Владзімірская і Луцкая зямля на Валыні. Венгрыя захавала толькі прэтэнзіі, адлюстраваныя ў тытуле каралёў, якія, акрамя іншага, называліся галіцкімі і владзімірскімі. Да новай істотнай змены сітуацыі справа дайшла толькі ў час Люблінскай уніі 1569 года, калі польскае каралеўства захапіла, далучыла да сябе ўсю Украіну.